Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Ніколі не гуляйце з агнём. Глядзіце, там капуста, а тут салата і мой любімы шпінат. Ого, столькі ўсяго! Уга! Га? Чым яны там занятыя? А потым робіш так. Што тут у вас? Напужаў мяне. Чарлз, хадзі, зацані! Пітер умее лупай распальваць агонь. Пітер, нельга гуляць з агнём. Гэта не гульня, а эксперымент па выкарыстанні сонечнай энергіі. Глядзі, атрымалася. Ого! Хіба агонь не завялікі? Добра, дзеці, паехалі. Так, паехалі. Бывайце, сябры, вяртайцеся! Што са святлом? Пажар! Вы чулі? Дом Дракі загарэўся. Праўда? О не, што здарылася? Ён выклікаў ратаўнікоў, пажар патушылі, але было страшна. Божачкі, спадзяюся, у Тракі ўсё будзе добра. Думаеце, ён праз нас загарэўся? Дзіўна! Мы дакладна пагасілі агонь. Хлопцы, трэба быць шчырымі і расказаць пра агонь настаўніцы. Што? Чарлз, ты жартуеш? Калі раскажам настаўніцы, бацькі таксама даведаюцца, а потым і ратавальнікі. І нас могуць пасадзіць у турму. О, не! У турму? Я не хачу ў турму. Значыць, тое, чым мы займаліся ў Тракі, будзе нашым вечным сакрэтам. Але... Ты навіны чуў? Які страшны здарыўся пажар, Тракі пацярпеў. Праўда? Моцна пацярпеў. Ну, ён у ложку, увесь у бінтах. Прабачце, але я мушу прызнацца. Што? Ні за што? Ты абяцаў маўчаць, забыў? Я згодны з Джоні. Тракі ж сапраўды пацярпеў праз нас. Хлопцы, не расказвайце! Дамовіліся. Нікому ані слова, так? Ага. Я дома. Вітаю, Пітер. Ты чуў? У Тракі здарыўся пажар. Мама, я стаміўся, пайду спаць. Што яго так збянтэжыла? Пітер, ты згубіў лупу. Дай мне! Пітер! Я так расчараваная, ты ўчыніў пажар. Сэндзі, гэта не я. Праз цябе дом Тракі згарэў. Не думаў, што ў мяне такі сын. Тата, не, мама, гэта няпраўда. Пітер! Га? Джоні? Чарлз? Ратуй! Чаму вы там? Пітер! Як ты мог зрабіць так са старым Тракі? Глядзі, што ты нарабіў! Тракі, прабач, я вінаваты!
Дык что вы хочаце сказаць? Мы гуляли за огнем или не хотели, пожар у тракі – наша вина. Праз нас тракі пацярпеў. Мы не ведалі, што так можа здарыцца. Нам так шкада. Даруйце нам. Джин, вось вам свежыя садавіны. Тракі, ты ў парадку? Хлопцы, у доме тракі здарылася кароткае замыканне. Я толькі трохі апёк рукі. Мы рады, што ты не моцна пацярпеў, тракі. Чакайце, дык што вы рабілі за домам тракі? Дзеці, гуляць з агнём вельмі небяспечна. Ніколі так не рабіце. Не гуляйце з запалкамі, свечкамі, лупамі і ўсім, што можа справакаваць загаранне. Бо можа пачацца вялікі пажар. Пластык, папера, туалетная папера і дрэвы вельмі лёгка загараюцца. За адно імгненне маленькі агеньчык можа разрасціся ў вялізны. Калі агонь выйшаў з-пад кантролю, помніце. Не перажывайце за рэчы, адразу званіце 101. Рой, гэта больш не паўторыцца. Я бачу, што вы ўсё зразумелі, і гэта добра, але вас трэба пакараць. Кожны напіша па 10 старонак выбачэнняў. 10 старонак? Не, Джин, нам і так вельмі шкада. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.